Добрый день, шановне господарство. З вами Наталя Сліш. Ви на каналі Астрологія, Історія і рок-н-рол або на тіктоку Астромах. І сьогодні ми з вами працягуємо розмову про магію, частка 3, яка називається «Магічні тексти у Великім княстві Литовським». І сьогодні ми поговоримо про вельми цікавий і неординарний рукопис, який був створений у Супрасільському монастирі у 16 стагоддзі. Да яго вельмі шмат звярталася гісторыкаў, аднак ён настолькі цікавы, што пра яго можна гаварыць проста бясконца. Вы на першым сходзе пабачыце спіс літаратуры, і ёй утрымліваецца вельмі разнастайная літаратура ад 19 стагоддзя, пачынаючы ад Сабалеўскага, Спіранскага, іншых асоб. І таксама я змяшчаю і свае артыкулы, таму што сам зборнік складаецца таксама з астралагічных тэкстаў, якія я все прааналізавала і надрукавала. І так, чым цікавы і дзе быў створаны? Створаны гэты быў тэкст, сам рукапіс у пачатку 16-го, напэўна, першы палову, хутчэй за ўсё, 16-го стагоддзя. І мэтанакіравана в Супрасільскім манастыры збіраўся ў гэты рукапіс все таемныя магічныя тэксты. І гэтыя тэксты перапісваліся з іншых манастыроў, і найбольш верагодна, што яны былі перапісаны з тэкстаў, якія першапачаткова былі створаны ў Кіеве, і пра гэта сведчыць мова, бо мова тэкстаў адносіцца да 15 стагоддзя. І складаецца ён з асноўнага тэкста, гэта Арыстоцелевы вароты, або тайная тайных, на лаціне гэта секретум секреторум. Пасля ідуць цэлы шэраг астралагічных тэкстаў, і гэтыя астралагічныя тэксты вельмі разнастайныя, ад луннікаў да задыяку. І таксама магічны тэкст Петра Егіпцяніна. І больш падрабязна пра кожны гэты блок. Што такое Арыстоцелевы вароты або тайная тайна? Гэта тэкст, які быў увогуле, як мяркуецца, створаны арабскі тэкст, і пасля ён быў перакладзены на лацінскую мову і вельмі актыўна распаўсюджваўся ў сярэднявечнай Еўропе. Практычна ўсе манархі мелі гэтыя тэксты ў сябе рукапісу, і толькі пазней, дзе-то ў 15-16 стагоддзі пачалася яго друкаваная версія. І чым ён быў так папулярны і чаму карыстаўся такой увагай, і чаму это было тайная тайных? Аўтар лічыцца як бы псеўда-Арыстоцель, а чаму псеўда-Арыстоцель? Таму што да Арыстоцеля гэты тэкст не належыць, але сам тэкст пабудаваны ў форме дыялога Арыстоцеля з Александрам Македонскім. І тут ён расказвае свайму вучню ўсе вельмі важныя рэчы, якія неабходны кіраўніку краіны. Прычым ён расказвае не толькі пра то, як трэба сумленна паводзіць, як себя паводзіць з падначаленымі, падданымі і гэтак далей, як побач абіраць людзей вакол сябе, на якія рысы характару звяртаць увагу. І не толькі гэта, такой, можна сказаць, такія парады, але і рэчы сустракаюцца, якія маюць характар і магічны. Напрыклад, адзначаецца, што варта звярнуць увагу на гараскоп асобы, якая будзе набліжацца на тую ці іншую пасаду. І прыводзяцца разнастайныя гісторыі, звязаныя з астралогіяй, што нараджэнне вельмі моцна ўплывае на далейшы лёс чалавека. І гэты фактар трэба ўлічваць, бо ён непасрэдна ўплывае на здольнасці чалавека. Яшчэ адзін вельмі моцны блок – гэта фізіягноміка. І гэтая рэч была вельмі распаўсюджана, дзе па знешнасці чалавека вызначалі той ці якой яго характар, і асобна, напрыклад, прапісвалася, што азначаюць той ці іншыя формы, нос, вусны і гэтак далей. І
Фізіягноміка, яна была вельмі распаўсюджана, да яе звярталіся пасля і астролагі, друкавалі астралагічныя кніжкі з улікам, дзе і астралогія таксама у фізіягноміку ўплеталась. Таму гэта мела значэнне. Акрамя таго, цэлая частка была прысвечана лекавым раслінам і розным рэцэптам, звязаным з лекамі. І яшчэ шмат увагі надавалася менавіта розным каменям, якія для чаго створаны камені і як і ў якіх выпадках іх трэба ўжываць. Такім чынам, як бы улада і магія мела важнае значэнне, і яна якраз такі у гэтым тэксце вельмі добра паказана, што кіраўнік краіны павінен мець не толькі пэўны рыс характару, але і ведаць інфармацыю, звязаную з нейкімі рэчамі звышнатуральнымі і магічнымі. І таму гэты тэкст быў распаўсюджаны па ўсей Еўропе. Дадзены тэкст, які ў нас быў распаўсюджаны, ён быў перакладзены ў Кіеве, і, верагодна, жыдоўская група, якая была пры Алелькавічы або пры кіеўскім манастыры, дакладна гэта ўсё роўна высветліць даволі складана. Але гэтая версія стала асноўнай, і пасля яна актыўна распаўсюджвалася менавіта па ўсіх славянскіх тэрыторыях, там, дзе былі кірылічныя розныя тэксты, можна было знайсці іх. І ў маскоўскім княстве таксама яна мела месца, і гэты твор актыўна перапісваўся. І то, што ён не проста быў перапісаны, ён яшчэ і карыстаўся актыўна папулярнасцю. Аб гэтым сведчаць шматлікія запісы на палях рукапісу. Яго тытульная старонка не захавалася, а вось розныя нататкі, бачна, што пераходзіў да розных уласнікаў і актыўна карыстаўся папулярнасцю. І тут варта адзначыць, што у склад яшчэ ўваходзілі не толькі астралагічныя тэксты, якія я пералічыла, але яшчэ дадаткова была змешчана кніга Петра Егіпцяніна або лапатачнік. Калі на лапаткі жывёліны рабіліся спецыяльныя рэчы для варажбы, каб адказаць, знайсці адказ на розныя пытанні, і гэта рэч была вельмі распаўсюджана са старажытнасці. Што ў дадзеным выпадку цікава? Мы не так часта можам знайсці рукапіс, які спецыяльна ствараўся і сабіраўся з мэтай, каб сабраць астралагічныя, магічныя тэксты. І то, што это сабіралася ў супрацельскім манастыры, і пасля такія тэксты мелі месца ў іншых праваслаўных манастырах, гэта абсалютна нічога дзіўнага. Это абсалютна нармальныя рэчы, якія паказваюць, што гэта карысталася папулярнасцю. Гэта было вельмі актуальна ва ўсе часы. І Вялікае княства Літоўскае было так званым трендзе, і магічныя астралагічныя тэксты тут мелі сваё распаўсюджанне. Дзякую за ўвагу. Калі вам было цікава, падпісвайцесь, стаўце падабайкі, ну і таксама можаце пачаставаць кавай. Дзякую за ўвагу.